недосяжны. Таму зразумела імкненне людзей убачыць як мага больш прыгожых мясцін, якімі так багата наша зямля. Але чамусьці нам часта здаецца, што самае цікавае знаходзіцца далёка ад роднага краю, дзе ўсё звыкла і не дзіўна. У дзяцінстве нам сняцца невядомыя краіны. Калі мы вырастаем, нязведаныя землі ўсё мацней прыцягваюць нас. А між тым, нам проста не хапае умення зірнуць на звыклае другімі вачыма, убачыць у звычайным незвычайнае. І тады прыгажосць роднага краю стане напоўнена дзіўнымі загадкамі. А калі мы паспрабуем даведацца пра яго хоць крышку больш, чым ведалі раней, то ён стане нам бліжэйшым. Улічваючы, наколькі прывабны ў нашым воронаўскім краі мясціны, гістарычна значныя помнікі архітэктуры, мы вырашылі распрацаваць віртуальны тур па родным краі. Калі вы адправіцеся з намі ў гэта падарожжа, то вы зразумееце, што наш край сапраўдны рай.